Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини «Час мясцовы» сёння ў выпуску. Казачныя героі, гульнявыя праграмы, падарункі. Елка з удзелам старшыні Маладзечынскага райвыканкама прайшла ў Палацы культуры. Добрыя справы под Новый год. Актывісты Мінскай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын ініцыіравалі правядзенне каляднай дабрачыннай акцыі «Зорная елка». Першая ноч 2020 года будзе цікавай. Жыхарам і гасцям Маладзечны прапануюць сустрэць Новы год у вясёлай кампаніі. Забаўляльная праграма ў горадзе распачнецца роўна ў гадзіну ночы. Казачныя героі, гульнявая праграма і падарункі. Елка з удзелам старшыні Маладзечынскага райвыканкама прайшла ў Палацы культуры нашага горада. Здымачная група МКТБ таксама пабывала на прадстаўленні. У холе палаца шматлікія фотазоны, навагоднія персанажы, дзіцячы гоман і смех. А ў вялікай зале хлопчыкаў і дзяўчынак чакае чароўная казка. Перад пачаткам спектакля на сцэну выйшаў кіраўнік райвыканкама Юрый Горлаў, выступіў перад дзецьмі і іх бацькамі, павіншаваў прысутных са святам. Каждый из нас, вспоминая свое детство, и мы жили этим праздником, мы ждали этого праздника. Он проходил в детских садах, он проходил в школах, он проходил в каких-то других учебных заведениях. И мы продолжаем эти традиции. Сегодня каждый ребенок не должен быть обделен вниманием. Вот. Мы сегодня в нашем Молодечинском районе по всему региону проходят эти акции. Все руководители предприятий, должностные лица районного исполнительного комитета, все принимают участие в этих акциях. Навагоднія прыгоды ў краіне жаданняў – такая назва прадстаўлення. Дзеці разам з героямі спектакля перамясціліся ў казку, павандравалі па чароўных краінах і выратавалі Новы год ад злодзеяў. Пастаноўка з інтэрактыўнымі гульнямі, спевамі і танцамі прыйшлася да спадобы юным гледачам. Мы приехали из агрогородка Лихновичи. Праздник был очень красивый, огненный, насыщенный. Очень хорошее впечатление получили. Мне тоже очень понравилось. Были клевые спецэффекты, хорошие артисты. Было очень круто. На районную елку была запрошена асаблівая катэгорыя. Гэта пераможцы алімпіяд, творчых і спартыўных конкурсаў, а таксама тыя дзеці, што засталіся без бацькоў ці выхоўваюцца ў шматдзетных альбо малазабяспечаных сем'ях. Дарыць свята і радавацца разам з маленькімі беларусамі. Такая навагодняя задача перад дарослымі. Нас 8 человек. У нас победители олимпиад, вокалисты наши. Самые лучшие дети гимназии, можно сказать, да. Я занимаюсь танцами, театром, фортепиано и пою. Я побеждала во многих конкурсах, занимала первые места, и у меня 3 гран-при. Моя средняя школа. Приехали мы, конечно, с веселым настроением, очень радостные. Нам здесь так понравилось. И думаем, что до конца, когда будет очень приятно нам. Надеюсь, что не захочется уходить отсюда. С Новым годом! Напрыканцы праграмы «Падарункі», які ж Новы год абыдзецца без іх, салодкія прэзенты атрымалі ўсе маленькія госці. Доўгачаканае свята дзеці запомняць, так як застаюцца ў сэрцы самыя светлыя і добрыя моманты. Олеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Добрыя справы под Новый год. Актывісты Мінскай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын ініцыіравалі правядзенне каляднай дабрачыннай акцыі «Зорная елка». Падараваць радасць дзецям, якія апынуліся ў складанай жыццёвай сітуацыі, такая яе мэта. Беларускія зоркі, заслужаныя народныя дзеячы культуры і мастацтва, напісалі пажаданні на елачных цацках. Шары з добрымі словамі, пажаданнямі шчасця і добра, таксама салодкія падарункі і мяккія цацкі ад артыстаў былі перададзены выхаванцам Радашковіцкай школы-інтэрнат. В канун новогодних и рождественских праздников наши дети всегда ждут сюрпризы, подарки. И наша задача взрослых – сделать этот праздник сказочным и исполнить все их желания. И сегодня мы приехали с надеждой, что в этом красивом учреждении нас ждут люди, которые организовали для нас такое красивое представление, встретили нас с душой, с распахнутым сердцем и вручили эти подарки
Я думаю, что наши дети, дети-сироты, воспитанники нашего учреждения будут долго помнить этот веселый предновогодний праздник. Дзеці, што жывуць ва ўстанове, па розных прычынах засталіся без бацькоў. Ім, як нікому іншаму, патрэбна ўвага, падтрымка і радасць. Новы год – час цудаў. Час, калі мары і жаданні спаўняюцца. У дзяцей яны розныя, але реализовать их реально. Новый год – это самый для меня любимый праздник. У меня самое любимое Новый год, Снегурочка, Дед Мороз и подарки, сладости и чудеса. У тебя есть какое-то самое заветное желание? Что ты загадаешь на Новый год? И плюшевого мишку. Акция под назвай «Зорная елка» была проведена ўпершыню, але, як адзначыла дырэктар Палаца культуры Святлана Сорока, яна будзе продолжаться и с часом станет доброй традицией. Мы планируем продолжить эту благотворительную акцию, и у нас в планах в следующем году сделать такую же звездную елку, но спортивную. В ней примут участие известные спортсмены Беларуси. На ахове святочнага настроя Малодзечынскі аддел дэпартамента аховы штогод продолжае ажыццяўляць свою самую добрую традыцыю – віншаваць з навагоднімі святамі тых, хто мае ў гэтым асаблівую патрэбу. Да супрацоўнікаў міліцыі далучылася наша здымачная група. Святочныя дні дэпартамент аховы. Супрацоўнікі садзяцца ў служебнае аўто і хоць едуць яны не на выклік, але ўсё роўна спяшаюцца. Службовая форма засталася ў кабінетах. Сёння міліцыянеры будуць дарыць радасць дзецям з прыёмных сем'яў. Мечта каждого ребенка, конечно, ощутить себя, окунуться в праздничное настроение, вот, встретиться с Дедом Морозом, встретиться со Снегурочкой, ну и получить заветный подарок, чтобы исполнилась заветная мечта каждого. Данная акция у нас проводится не впервые, она стала уже традиционной. Мы проводим в рамках мероприятия данную акцию «Савяня спяшаецца на дапамогу». Заснежаная дарога прывяла ў вёску Насілава. У сям'і, якую наведалі міліцыянеры, выхоўваецца 5 прыёмных дзяцей. Дзіме 13 год, хлопец іграе на ударных інструментах і любіць футбол. Варвары таксама 13, яна захапляецца танцамі, іграе на фартэпіяна, спявае і малюе. Дзяўчынка прыйшла ў сям'ю год назад разам з малодшым братам. Уладыку 5 і ён сароміцца чужых людзей, але любіць весяліцца. Мама очень добрая, то есть всех нас любит. Братья и сестры тоже всегда поддерживают, как и мама. Нам весело. Яшчэ 2 прыёмныя дачкі знаходзяцца ў Італіі. На канікулы іх забірае пагасціць замежная сям'я. Разам з жанчынай жыве дарослы прыёмны сын, якому споўнілася 24. Ён выхоўваўся ў сям'і з 5 год і лічыць Ганну Геннадьевну роднай матуляй. Кожнаму дзіця жанчына дае частинку сябе, свою гарачую любоў і добрае сэрца. Воспитывала сама одна своих дочерей. И видела, насколько не хватает родительской ласки. Как бы мама была и давала все детям, а папы не было. А у этих детей вообще как бы никого нету, мало кто интересуется ими из родителей. Ну вот как-то так решилась, и уже 15 лет работаю приемным родителем. Но не пожалели вы о своем решении? Что вам дает вот это общение с детьми? Ну, как-то, знаете, ни разу не пожалела о том. Если детки дома, мне как-то уверенно, я себя чувствую, забота. А если детей нету, ну, кажется, иногда порой охота отдохнуть там немножко. Но когда дети уходят, я не знаю, куда себя деть. Это на самом деле так. Візіт міліцыянераў прынёс радасць, падарункі і усмешкі. Дзіцячае задавальненне схаваць немагчыма. Дед Мороз, Снягурка, Пупсень і Лунтик з дэпартамента аховы наведуць яшчэ 8 сем'яў і павіншуюць з Новым годам 20 дзяцей. Алеся Ушакова, Александр Яўскі, МКТБ. Першая ноч 2020 года будзе цікавай. Жыхарам і гасцям Малодзечны прапануюць сустрэць Новы год у вясёлай кампаніі. Забаўляльная праграма ў горадзе распачнецца роўна ў гадзіну ночы. Па традыцыі яна запланавана на 2 гарадскіх пляцоўках на цэнтральнай плошчы, плошчы Старое месца. Тэатралізаванае прадстаўленне, конкурсы і дыскатэка, добры настрой, мноства пазітыўных момантаў. Такой стане галоўная ноч Новага года. Удзельнікаў свята чакаюць інтэрактыўныя гульні, танцы і падарункі пераможцам конкурсаў. У 2 гадзіны ночы неба расквеціць залпы феерверкаў
феерверка. Гульні працягнуцца до паловы трэцяй, а працягам ночы стане святочная дыскатэка. Арганізатары мерапрыемства абяцаюць, што на плошчы Старое месца будзе не менш цікава. Навагодні перапалох, забаўляльная праграма пад такой назвай чакае гараджан. Дорогие жители города Молодечно, поздравляем вас с Новым годом! Желаем вам счастья, любви и крепкого здоровья, настоящего волшебства в новом году. С Новым годом! У атмасферы предсвяточнай мітусні самы час падвесці вынікі, успомніўшы асабліва важныя моманты адыходзячага года. А можна паспець стварыць яшчэ одну галоўную нагоду для гонару адыходзячым годзе – стаць уладальнікам сталічнай кватэры. Такое завяршэнне года ўжо сапраўды запомніцца. Тым больш, што ў комплексе Мінск-Мір аб'яўлена святочная акцыя. Кватэры можна набыць на асаблівых святочных умовах. Яшчэ адзін прыемны сюрпрыз – гэта цудоўны навагодні падарунак ад забудоўшчыка, які чакае ўсіх, хто заключыць дамову на набыццё кватэры да 5 студзеня. Лепш паспяшацца увайсці ў Новы год з новай кватэры ў комплексе Мінск-Мір, а з доўгай растэрміноўкай ад забудоўшчыка гэтая мара стане рэальнасцю. Благодаря десятилетней рассрочке владельцами квартир в крупнейшем строительном проекте Европы в многофункциональном комплексе Минск-Мир в уходящем году стали уже 1000 семей. Праздничная акция делает эту возможность еще более реальной и близкой. Привлекает как доступность рассрочки, которые могут позволить себе практически все семьи со стабильным доходом, так и прозрачность и понятность этого финансового инструмента. 30% стоимости, а остальные платежи ежемесячно равными долями в течение выбранного срока рассрочки – до 10 лет. Нужен только паспорт и сумма на первоначальный взнос. Нас привлекла именно возможность покупки квартиры в рассрочку, потому что семья молодая, у нас много разных планов, мы пока еще не скопили достаточный капитал на то, чтобы единовременным платежом купить квартиру, поэтому нас привлекла рассрочка, мы рассматривали все варианты, которые рассрочки, но здесь самые выгодные условия, и мы хотели именно успеть до конца года. К слову, даже проблему первого взноса можно решить. До 40 000 рублей предлагает банк-партнер по специальной программе. Оформить соглашение можно в офисе продаж Dana Holdings. А чтобы получить существенные скидки, нужно рассчитаться собственными средствами или при помощи банковского кредита. В первый год ставка по кредиту ВСБ Беларусьбанк 4,99% годовых, а по программе БПС Сбербанка 6,99% в первые 2 года. На срок до 20 лет и до 90% стоимости жилья. Выбор квартир в комплексе Минск-Мир огромен. В продаже более 2 десятков домов в 7 строящихся кварталах. При их проектировании были применены лучшие архитектурные и дизайнерские решения, благодаря чему каждый дом имеет индивидуальный внешний вид. В строительстве используют только современные технологии энергосбережения и самые качественные экологически безопасные материалы. Каждый дом индивидуален, но есть общие черты. Дизайнерское лобби – это не просто красивый и просторный вестибюль, а четко организованное пространство для максимального комфорта. Стойка консьержа, зона ожидания курьера, санитарная комната с пеленальным столом и поддоном для мытья лап домашних питомцев. Колясочные или байкбоксы для хранения велосипедов. Бесшумные скоростные лифты Otis ведущего мирового производителя. А в некоторых домах панорамные лифты. И, конечно, свободная планировка. Благодаря этому хозяева квартир имеют возможность создать именно то пространство, которое им нужно, и самостоятельно определить количество и размеры комнат. Мы выбрали несколько вариантов, несколько квартир, но в конце концов остановились на Пекине. Минск-Мир признан самым масштабным комплексом Европы. Весь комплекс – это тщательно продуманная организация жилого пространства. Принцип «город в городе» подразумевает, что вся необходимая для жизни современного человека инфраструктура будет здесь же, что называется, в шаговой доступности. На территории комплекса разместятся детская и взрослая поликлиники, а также медицинский центр. В каждом квартале будет построена школа или детский сад, а во дворе каждого дома разместятся безопасные детские и спортивные площадки. Деловым центром комплекса станет международный финансовый центр Минск Ворлд. Он станет мостом между финансовыми потоками Востока и Запада. Минск Ворлд поспособствует созданию нескольких тысяч новых рабочих мест. Так что вполне возможно, многие жители комплекса Минск-Мир уже в скором будущем станут пешком добираться до офисов своей престижной любимой работы. А любимым местом семейного досуга, несомненно, станет крупнейший в стране торгово-развлекательный центр Марамолл с многочисленными магазинами, фудкортом и развлечениями на любой вкус. В самом центре комплекса Минск-Мир будет разбит огромный современный парк. Его площадь составит 10 гектаров, и это тоже будет современная интерпретация городского парка, в котором предусмотрены все ожидаемые функции. Места для отдыха и прогулок с животными, детские спортивные площадки, аттракционы, фонтаны и скульптурные композиции, и море зелени и цветов. Словом, в комплексе Минск-Мир продумано все до мелочей для активной и счастливой жизни. И в Новый год можно войти с новым домом, современным, уютным, комфортным. Если есть желание сделать для себя и своей семьи самый главный новогодний подарок, не надо откладывать праздник.
І давайте успомнім некаторыя моманты адыходзячага года. Так у студзені актуальнымі былі пытанні па забудове Маладзечна, мары новасёлаў і новыя кварталы. У 2019 стаўка была зроблена на будаўніцтва жылля, аб'ектаў у рэальным сектары эканомікі і рэалізацыі мерапрыемстваў інвестыцыйных праграм. Сёння ў раёне ў чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў знаходзіцца каля 13 тысяч чалавек. Асаблівая ўвага шматдзетным і маладым сем'ям. За кошт усіх крыніц фінансавання ў рэгіёне павінна быць узведзена крыху больш за 100 тысяч квадратных метраў жылля. Вылучаюцца зямельныя ўчасткі для індывідуальных забудоўшчыкаў. У горадзе прадугледжана будаўніцтва 2 новых кварталаў. Пытанне ўшчыльнення жыллёвай забудовы выносіцца на грамадскае абмеркаванне. Перад будаўнічымі арганізацыямі пастаўлена задача працаваць над памяншэннем кошту квадратнага метра жылля і больш актыўна ўдзельнічаць у розных тэндэрах на атрыманне заказаў. У лютым дадзены старт падрыхтоўцы да другіх еўрапейскіх гульняў. Мы казалі пра тое, што дакрануцца да самага маштабнага спартыўнага форума ў гісторыі нашай краіны можна было не выязджаючы з рэгіёнаў. Зоны гасціннасці размясціліся па ўсёй Беларусі. У Маладзечне выстаўлялася галоўная зона цэнтральнага рэгіёна. Працавала яна да 30 чэрвеня. Сервіс распрацавалі з улікам пажаданняў гараджан, і ён быў не горшы за сталічны. Напярэдадні гульняў праз Маладзечна прайшла эстафета агню. Гэта шоу абавязкова перад адкрыццём спартыўнага свята. Пламя свету наведала 8 гарадоў Мінскай вобласці, таксама самыя значныя месцы цэнтральнага рэгіёна. Стартаваў агонь з Рыма 3 мая. У сакавіку ушанавалі лепшых у прафесіі. Майстры Маладзечанскага краю радзіме. У палацы культуры горада адбылося традыцыйнае свята, на якім узнагародзілі перадавікоў галін народнай гаспадаркі і сацыяльнай сферы. На ўрачыстасці пабывала і наша здымачная група. Як бы не складвалася жыццё, але мінулы год ён ужо ўвайшоў у летапіс раёна з працоўнымі перамогамі нашых землякоў на самых розных участках работы. Наш район входит в 5 валообразующих районов области. В 2018 году ситуация оставалась стабильной. Были достигнуты определенные результаты. Стабилизировалась обстановка на рынке труда. Удалось снизить уровень безработицы с 0,9% до 0,3%. Пік урачыстасці мерапрыемства – падвядзенне вынікаў года. Гэта не толькі даніна добрай традыцыі, але і прызнанне заслуг і цэлых калектываў і асобных працаўніков. Очень приятно, что многие воспитанники нашего учреждения в дальнейшем связывают свою жизнь с культурой, с искусством. На сегодняшний день мы очень гордимся выпускником нашего учреждения, выпускником образцовой студии эстрадного пения «Браво». Гордимся очень Марком Войтко. Сэрца аддаем дзецям. У красавіку акцэнт быў зроблены на сямейныя традыцыі, любоў, ласкавасць і клопат. У раёне прайшоў конкурс сярод шматдзетных сем'яў Маладзечаншчыны. Адбылося мерапрыемства на базе 6-й гімназіі. У Маладзечанскім раёне зараз налічваецца 60 прыёмных дзяцей. Выхоўваюцца яны ў 26 прыёмных сем'ях. Сёння ў гэтай зале прысутнічаюць 5 актыўных і дружных сямейных калектываў. Паказаць свае таленты, расказаць асабістыя гісторыі, падзяліцца традыцыямі і сакрэтамі выхавання. Такія семьи – приклад для інших. Задания были продуманы так, чтобы ребята и приемные родители могли проявить все свои способности, раскрыть перед зрителями душу, чтобы жюри и участники конкурса, а также зрители зала могли понять, принять и оценить то, что делают наши родители для наших детей. Упершыню за многія гады 1 мая ў калоні прайшлі працоўныя калектывы. Арганізатарам мерапрыемства выступіла Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі. Свята прысвечанае 115-годдзю прафсаюзнага руху на Беларусі, Дню міжнароднай салідарнасці працоўных, сабрала маладзечных прадстаўнікоў розных рэгіёнаў Мінскай вобласці. Свята 1 мая ў горадзе пачалося з складання кветак і вянка да помніка воінам-вызваліцелям у парку Перамогі. Хвілінай маўчання ушанавалі прысутныя памяць тых, хто цаной свайго жыцця падараваў нам мірныя вёсны. А цэнтрам святкавання Дня працы стала цэнтральная плошча. Праграма адкрылася ўрачыстым шэсцем парад прафесій з удзелам кіраўніцтва Мінскай вобласці і нашага раёна, дэпутацкага корпуса, працоўных калектываў, ветэранаў працы, прафсаюзных актывістаў, грамадскіх арганізацый і палітычных партый. У калонах лепшыя прадстаўнікі маладзечанскіх прадпрыемстваў, арганізацый, устаноў. У чэрвені нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. Ужо ў 19 раз маштабны форум здзівіў сваіх аматараў. Гасцінная маладзечанская зямля прымала таленавітых майстроў роднай музыкі і слова. Пляцоўкі размясціліся па ўсяму гораду, але цэнтральным месцам культурных падзей стаў летні амфітэатр.
Нацыянальны фестываль па праву лічаць брэндам не толькі горада Маладзечна і Мінскай вобласці, але і ўсёй Беларусі. Форум распачаўся пасланнем прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі да ўсіх удзельнікаў свята, што яшчэ раз пацвердзіла значнасць падзеі. Прывітальныя словы прагучалі ад міністра культуры, а таксама ад намесніка старшыні Мінскага абласнога выканаўчага камітэта. Уникальное творческое событие по своему формату и содержанию. Это площадка для молодых талантов, это площадка для тех, кто любит нашу матшину мову, для тех, кто пробует себя в поэзии, делает первые шаги на сцене. И этот фестиваль живет благодаря его организаторам. Молодеченская земля, она гостеприимна, и здесь особый колорит людей, особый колорит земли. И действительно, гости приезжают со всей нашей страны и не только с нашей страны. Па традыцыі, якая існуе ўжо 19 год, на канцэрце адкрыцця фестываля адбылось узнагароджанне маладых выканаўцаў. Галоўная інтрыга, хто ж стане новай беларускай зоркай, трымалася ў сакрэце да гэтай хвіліны. І вось вядучы аб'явілі пераможцу. На небасхіле талентаў запаліўся агенчык прадстаўніцы Мінскай вобласці Яны Мармыш. Святкаванне Дня незалежнасці Дня горада ў ліпені працягвалася да позняга вечара. Актыўна гараджане не спалохаліся пераменлівага надвор'я. Увечары гасцей прымаў амфітэатр. У ліку гледачоў святочнага канцэрта гарадское кіраўніцтва, ганаровыя грамадзяне горада Маладзечна і ветэраны Вялікай Айчыннай вайны. На 1 жніўня ў Маладзечынскім раёне было прыбрана больш за 50% хлебнай нівы. Самы высокі паказчык у гаспадарцы Гарадзілава. Тут на круг сабралі больш за 55 цэнтнераў збожжа. У раёне прадугледжаны маральныя і матэрыяльныя стымулы для ўшанавання лепшых працаўнікоў паляў. У год малой радзімы тэма добраўпарадкавання ў ліку актуальных. Навядзенне парадку на зямлі ў населеных пунктах Маладзечынскага раёна надаецца асаблівая ўвага. Кіраўніцтвам Мінаблвыканкама Маладзечынскага райвыканкама зацверджаны дэтальны план мерапрыемстваў, які рэалізуецца. Месячнікі па навядзенні парадку, высаджванне дрэў і кустоў. У ходзе выканання плану ў Маладзечынскім раёне было адкаваны 3 дзіцячыя пляцоўкі. Адрамантавана агароджа на 8 могілках, абсталявана 15 пляцовак для збору мусара, усталяваны спецыяльныя кантэйнеры. Акрамя таго, прыведзены ў належны стан 4 зоны адпачынку на водных аб'ектах і адзначана станоўчая праца ў барацьбе з інвазіўнымі раслінамі. Прыёмы грамадзян, формы работы накіраваны на паляпшэнне жыцця людзей, аператыўнае вырашэнне праблем. На працягу года многія дзяржаўныя персоны праводзілі прамыя лініі і сустрэчы з насельніцтвам. Адна з такіх адбылася ў Вілейскім раёне. На асабісты прыём да памочніка прэзідэнта, інспектара па Мінскай вобласці Ігора Яўсеева прыйшлі жыхары цэнтральнага рэгіёна. Выездные приемы представителей власти в регионы стали уже традицией. Именно на местах можно узнать о проблемах волнующих белорусов и разрешить обращение. Николай Барташевич пришел к помощнику президента с просьбой признать недействительной сделку купли-продажи квартиры. Пожилой мужчина утверждает, что продал квартиру неосознанно после инфаркта мозга, а теперь хочет вернуть жилье. Нюансов много, решение одно – без суда до истины не добраться. Среди актуальных вопросов тематика ЖКХ, ремонты дорог, имущественные споры, социальная сфера. Парламенцкія выборы адбыліся. За самай значнай палітычнай падзеі гэтай восені назіралі нашы карэспандэнты. 17 лістапада жыхары раёна былі актыўнымі на выбарчых участках, шматлюдна галасавалі сем'ямі. Традыцыя у нас такая, што на выбары трэба ісці абавязкова. Гэта, як кажуць, не абмяркоўваецца. Бо калі ты хочаш мець нейкі ўплыў на тое, якія людзі прыйдуць і будуць кіраваць гэтай дзяржавы, дык не сядзі дома, не лянуйся, а прыйдзі і, як кажуць, зрабі свой выбар. У пачатку снежня прызначаны новы кіраўнік Мінскай вобласці. Александр Турчын, старшыня Мінскага аблвыканкама, быў зацверджаны на пазачарговай 22-й сесіі абласнога савета дэпутатаў. У сваім звароце губернатар Мінскай вобласці адзначыў: сёння ўсе здольныя працаваць, выконваць тыя задачы, якія ставіць перад намі кіраўнік дзяржавы, ды і жыццё. Я на ўсе працэсы гляджу праз прызму эканамічнай эфектыўнасці. Калі ёсць эфектыўнасць, значыць мы правільна рухаемся, калі не, трэба нешта мяняць. Прыярытэты, вядома, для мяне самае галоўнае – гэта дабрабыт людзей і паляпшэнне якасці іх жыцця. Гэта галоўны вынік. Мы можам казаць пра рост, пра нешта яшчэ, але калі не расце ў людзей заробак, не паляпшаецца якасць жыцця, значыць наша праца нікому не патрэбна. Такім запомніцца адыходзячы год. Тэлеканал МКТБ віншуе усіх маладзечанцаў з Новым годам. Жадае дабрабыту, поспехаў, здароўя. Убачымся ў новым 2020-м. Добрых святочных дзён і больш прыемных навін.